вами снова программа «Полевание на дивосы». Ранее мы ездили, показывали вам разные кутошки Беларуси. А я куда в первую чергу едут туристы? В столицу. Оказывается, у нашей столицы, у Минску, есть свои кусты, речки и даже древы. Долучайтесь! На початку кожного выдания мы показывали вам дивосы вачыма героев программы. Але гэтым разом нечаканасці ды сюрпризы у сэрцы Беларуси знойдуць нас сами. Калі вы прыедзеце ў сталіцу, то абавязкова ў самым яе цэнтры вы можаце сустрэць мясцовага чарадзея. Кожны дзень ён выходзіць на вуліцы Менска. Яго праца паляпшаць настрой гарадскім жыхарам ды турыстам. Зовуть его Казимир Казимир Казимирович. Когда вы подойдете до его познакомиться, 7 хвилин дивосов вам гарантованы. Добрый день, Казимир Казимирович. День добрый. Хотя уже всей добрый вечер. Во благо света и Христа. Коль мы сегодня перед крестами, то значит жизнь все наша не обычна, а православна и всегда. Казимир Казимирович лічыцца амаль галоўным сімвалам Менску. Яму нават прысвяцілі суполку ў інтэрнэце. Цяпер тут больш за 2000 карыстальнікаў. Штодзень яны пішуць, у якім месцы апошні раз бачылі ў горадзе гэтага каларытнага дзядка. Асабліва тут ганарацца супольнымі фотаздымкамі. Але мала хто з аматараў чарадзея ведае, хто ён такі. Мы не будзем раскрываць усіх таямніцаў, скажам толькі, што не заўсёды ягонае жыццё было такім яркім. Казимир Казимирович вырос у дитячем доме. Але теперь бачно, мастак здолел добро расфарбовать свое життё. Казимир размовляет с кожным, кто подыдзе. Але будьте уважливы, коли не ожидаете перетвориться у раслину або якую живёлу. Я ведь волшебник, а не анекдот. Еще хвилина, и гэтая туристка с Нямеччины зрабилася золотою рыбкою. Вы сейчас все сделались рыбкой? И вы тут вот все заплескались и хвостом, а то действительно готовы ты спустить свой сарафан на эту печь, готова испытать мое желание. В другой раз и встречу у пруда, тогда действительно купайте. Мечплой каспой колорито, никай милоандагай, гивлента миноанцандеро, кюртени микуал арандай, микуосенти кивалис айгалио цирто айсендей, пирдоки ауланц перегулате. Мы видим изо дня сей в день любовь и красоту, восторг. Здесь так прекрасно. Я часто здесь по жизни отдыхаю и нахожу восторг, чтобы потрудиться и заново пожить. Бывает что-то я плету, вяжу и просто стихоплечу. Но все равно во благо есть краса. Чего получится, не знаю, но думаю, что будет... Загляденье глаз, и хорошо от слова будет. Но наблюдайся, внучка, как красиво. Все-таки можно рук творения узреть. А коли до вас звычайно меншанин подойдет и скажет, Казимир Казимирович, а можете мне капельку зробить, зробите? Какой-то си запас макулатуры или стекла, или брошь какая-то есть, или просто снимет и порвет рубашку. Я из нее все сделаю, поверь мне, хлястку. Я сделаю действительно реальный на голове убор. И он будет красив, как небосвод сегодня надо мной. Прими, сама. Теперь одень, а я посмотрю на со стороны, какой сегодня у тебя сидень.
Ой, дякую великий. Такий подарунок дивный. Всім слабим відчуваю себе справжнім чародієм так само, чародійницею. Ну-ка. Ага. Чуть-чуть наискосочек і буде зовсім колоте. І птички, птички. Боже мой, и хвостик радости приной, и пусть мы даже сей из мишуры, как будто елку сделали красоты так. И любви. А что треба робить с этим капелюшем, каб он не стратил свою чародейную моць? Главное, простейший выход, не сесть на нее задницей, потому что бывает случай, положил на стульчик или так. Просто уронил. Главное, сняла руками и руками одевать по жизни. И вешай. Наш герой с самого дзяцінства жадаў быць мастаком. Але дзеці рэпрэсаваных бацькоў маглі паступаць толькі ў вызначаныя навучальныя ўстановы. Таму выбіраць не даводзілася. Казімір стаў будаўніком. Праз шмат гадоў амаль усе віды мастацтва знайшлі яго самі. Разом с Казимиром мы отправляемся у парк Горкага. Зараз чародей покажет нам, как треба бавить час. А вот и ватка, если можно. Желание правда, можно закусить. Пусть даже не покушать, но немного. Немного даже отдохнуть и полюбить. Старайся это укусить, пока он не занесся пылью. Ведь, извинись, небеса, они не так уж верно чисты. Съедай, пока что свежая она. Спочатку треба глядачам трошки, да. Ну, глядачам посмотреть-то это лада. Главное, сама старайся укусить, чтобы жизнь была... Потраду. Коло огляду вы докладно бачили, але так, напевно, николи не ездили. Мало и места, но все равно для меня радости не то, а главное я. Здесь, на вершине города я делаю малый пируэт для себя. Нужно торчать жизнь свою просто, не надо менять. Если сумел ты делать, и все, делай реально. Но хорошо. Мы вырашили развітацца с чародеем у парку Горкага. Здаецца, у гэтую хвіліну турыстам ды гарадскім жыхарам ён патрэбны больш. Што рабіць? Нас шмат, а такі чародзей у Беларусі толькі адзін. У нас получилось. Ну, посмотрите, как она здесь смотрит. Улетку Менск можна назваць горадам нявест і фантану. Калі вы прыехалі ў сталіцу і загадзя не зарэзервавалі гатэлю, то забудзьцеся пра гэтую ідэю. Месцаў не будзе. Але можна літаральна за хвіліну зняць кватэру на патрэбны час. Цяпер прапаноўваю сярод сталічнай мітусні знайсці спакойны адпачынак. Едзем па трасе ў кірунку Маладзешна, шукаем знак павароту да Менскага мора. Ужо калі прыехалі ў сталіцу, то трэба адпачываць па-элітнаму. Зараз паспрабуем без папярэдняга дагавора зняць яхту. Шукаем, якая спадабаецца. Добры дзень. Добры. А скажыце, калі ласка, ці можна на вашай яхце пакатацца? Можна. А за колькі? Колькі будзе каштаваць? Кольки, а палубу помыть не хотите? Чтобы коли помою палубу, то можно бесплатно прокатиться. А то.
Так. Так, становимся, и пошли. Вот чернота. И там чернота. И там чернота. Гэта ўсё трошкі дзіўна, але цяпер вы ведаеце, што адпачыць па-элітнаму можна і бясплатна. Тым больш, што з прыбірання пачалося маё навучанне на капітана яхты. Дарэчы, можна запісацца на адмысловыя курсы пад назваю «Школа яхтавага капітана» і прайсці практычны курс на Менскім моры. Пасля здачы экзаменаў вы зможаце кіраваць яхтаю хоць у Міжземным моры. Калі зацікавіліся, шукайце інфармацыю ў інтэрнэце. У адкрытым моры вы можаце нават завязаць цікавае знаёмства. Мне пашанцавала сустрэць Владзіміра на гідрацыкле. Праз хвіліну я ўжо сама утаймоўвала хвалі. Важна, каб на водным матацыкле з вамі аказалася дасведчаны інструктар. І моцна трымайцеся. Мне застацца на месцы было зусім няпроста. Але вернемся на яхту. Не просто так, мы, ахвотнікі да дзівосаў, выбралі менавіта гэты від воднага транспарту. Само слова яхта перакладаецца з галандскай мовы як паляўнічы карабель. У 16 стагоддзі купцы ды мараходы часта падвяргаліся нападам піратаў. Для абароны ад марскіх піратаў і былі створаныя яхты, хуткія ды манеўраныя судны. Аднойчы галандцы падаравалі яхту англійскаму каралю Карлу II. З тых часоў каралеўскія асобы пачалі выкарыстоўваць яхты для рачнога адпачынку на Темзе, а пра іх абарончае значэнне амаль забылі. Сёння пад ветразімі вы самі вырашаеце быць у каралеўскім лагеры або пірацкім. Але кім бы вы ні былі, сяброўства з вадою ды ветрам дапамагаюць забыцца на клопаты і цалкам здымаюць стрэс. Добра паесці запрашаю вас мясцовая марская кавярня. Выбар тут даволі вялікі, а кошт адпавядае якасці. Абавязкова скаштуйце шашлыку са свініны. Дакрануцца да Беларусі гістарычнай і добра адпачыць можна ў Лошыцкім парку. Яго таксама называюць «жамчужынаю Менску». Калі будзеце ехаць з цэнтру, арыентуйцеся на вуліцу Маяковскага. Гэты парк – ідэальнае месца для палявання на дзівосы. Каго толькі не бачылі ў гэтай рацэ. Пра чарцей, кракадзілаў ды яшчараў пісалі ўжо не аднойчы. Менавіта ў гэтых мясцінах была бітва ўся слава чарадзея з Яраславічамі. І тут апаў той самы белы конь, які выратаваў князя. Яго здань часам з'яўляецца ў смузе над ракою. А матэрыялы раскопак кажуць пра тое, што Лошыца паўстала ў адзін час з Менскам. Росквіт Лошыцы прыпадае на канец 19-га, пачатак 20-га стагоддзя, калі маёнтак належаў Яўстафію Любенскаму. Пры ім сядзіба ў Лошыцы набыла свой канчатковы выгляд. Яўстафій праводзіў унікальныя эксперыменты – крыжовуючы разнастайныя драўляныя расліны. Іх прывозілі з усяго свету. Жонка пана была маладзейшую на 20 гадоў. Замужняя шляхцянка неўзабаве пакахала расійскага службоўца. Аднойчы, пасля сваркі з мужам, Ядвіга спусцілася па абрывістым беразе ракі ды села ў лодку. Раніца яе знайшлі ў вадзе мёртваю. Ядвігу забальзамавалі ды пахавалі ў мясцовай капліцы. Дарэчы, вось руіны, якія засталіся ад гэтага будынку. А побач з месцам гібелі жонкі Яўстафій Любанскі пасадзіў маньчжурскі абрыкос, на якім штогод у красавіку з'яўляюцца светла-ружовыя кветкі.
то вясну у пару цветения абрикосу з ракі выходзіць прывід Ядвігі Любанскай у шырокім белым убранні. Калі ўбачыце прывід, не пужайцеся. Кажуць, жанчына дае параду ў сямейным жыцці. Распавядаюць, што некаторыя так прагнуць пабачыць Ядвігу, што пільнуюць яе па начах. Можа, для таго тут столькі абаронцаў. Паводле падання, напрыканцы 16-го стагоддзя тут пасадзілі тры дубы. Захаваўся да нашых часоў толькі адзін. Кажуць, ён выконвае жаданні. Гэты дуб называюць заручальным. Калі вы жадаеце знесці часцінку яго магічнай сілы на сабе, то трэба разуцца. Ды пакланіцца яму да зямлі. Калі верыць паданню, каханне, здароўе ды натхненне мяне ўжо ніколі не пакінуць. Знайсці гэты дуб лёгка. Трэба ісці на прасткі па галоўнай алеі. Лошыца вытрымала шматлікія разбурэнні. Але старадаўні парк і сядзіба працягваюць жыць, абрастаючы новымі легендамі і таямніцамі. Гэтае выданне падышло к канцу. Прыйшоў час развітвацца. Пачакайце. Толькі што нам стала вядома, што ў самым цэнтры Менска Казімір Казімірович пачаў размаўляць з птушкамі на сваёй шарадзейнай мове. І самае дзіўнае ў тым, што яны яго разумеюць. Я поздравляю лишь от рада. Сприяет только красота. Назад, назад, мои красавцы. Сан, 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 сан. Тун-ти-тун-ти, тун-ти-тун-ти. Кун-ти. Фанталейк. Пишите на наш электронный адрес и долучайтесь. Запрошаем вас стать героем наступного выдания. Thank you.